У 2020 годзе на Беларусь прыйшла бяда. Шмат беларусаў вымушаны былі з'ехаць з радзімы, з краіны, з'ехаць, збегчы. Шмат лёсаў было паломана. Таксама былі і забітыя, і загіблыя людзі за вольную Беларусь. Гэты фільм пра людзей, якія ратуюць такіх беларусаў у такой краіне, як Украіна. Гэта фільм пра антыкрызісны цэнтр. Алекса, сёння шмат людзей Беларусі ведаюць, хто такая Хелен Мінская. А як вы пазнаёміліся з ёю? Ну, це було ще за рік десь до подій 9-10. Вона просто ввійшла в нашу компанію, скажімо так, в нашу команду. Виростили з неї блогера, можна так сказати. Це пан Василь виростив. Хелен Мінська — особистість, яку не можна було не помітити. І колись якось, мабуть, більше півтора року назад, вівши стрім, я її побачив в себе в чаті. Дописи, активна позиція, я зразу зрозумів, що це людина дієва. І як виявилось потім, так воно і вийшло. Якось невдовзі ми списалися і записали певного ролика. Це якраз була глибока осінь 19-го, ні, це 20-й, мабуть, був вже рік, чи ні? 19-го, так. Коли виходили у Менську ваші друзі, побратими, однопартійці Хелен. Наскільки я пам'ятаю, Хелен представляла тоді народну громаду. І так, здається, вона і далі підтримує з народною громадою тісні зв'язки. То був період, коли треба було щось робити. Хелен робила виходи свої на пляцовки ваші у Менську. І я зробив десь тоді 3-4 стріми на підтримку Білорусі. Все це є на моєму каналі. А потім Хелен стала блог свій вести, і це круто. Якогось вечора на каналі дружньому "Наша Україна Русь" я, як завжди, з задоволенням зайшов відвідати черговий стрім і побачив, що пан Василь зібрав чудових друзів, які розмовляють білоруською мовою. Це була гарна дівчинка і чудовий чоловік з бородкою. Це був хлопець був Валентин Троцький, а дівчинку звали Хелен Мінська. І мене зацікавила ця дівчина, і я свого часу вже рекомендував нашим друзям запросити її на українсько-білоруські посиденьки. Вивозили її, тому що вже на той момент за нею слідкували і їй загрожувала небезпека. Вирішили разом з нашими друзями в Білорусі, що їй буде безпечніше, по-перше, в Україні, і, по-друге, вона буде більш ефективна. Що багато друзів казали: "Хелен, ти в небезпеці". Насправді, якби тільки Хелен одна сама собою ризикувала, це була б картина зовсім інша, а в неї двоє діток. І я так думаю, що вона сама десь, можливо, відчула, адже вона переховувалася на різних квартирах в свій час. І це було небезпечно, двоє дітей. Ну, матуся залишилась, звичайно, у Менську, це все зрозуміло. Пані Хелен радилася, що робити їй в цій ситуації. І я пам'ятаю той вечір, де у нас був приватний дзвінок по одному із меседжерів. І я їй сказав, що, Хелен, ти будеш корисніша для своєї батьківщини, коли ти будеш на свободі, навіть це буде в Україні. І я їй один із тих, хто рекомендував покинути тимчасово Білорусь. З чаго пачынаецца гісторыя стварэння антыкрызіснага цэнтру, які зараз вядомы як выратавальны цэнтр? Ну, напевно, починається з того моменту, як ми Хелен вивезли. Заставили виїхати з Білорусі і допомагати почали їй. А один з перших, хто їй руку допомоги надав в Києві, це був я. Вона приїхала, я її зустрів. Перший дах, ночівля і так далі. Ну і не тільки я маю на увазі, як це відбулося. А потім на Майдані Ігора зустріли, який до нас звернувся, що йому потрібна допомога. От з цього і почалося все. Ну, коли почали допомагати без ініціативи, без нічого спочатку, да? Потім вирішили, що краще, щоб це була вже організація, яка зможе централізовано, по-перше, надавати допомогу. По-друге, екстрено, да? Тому що свої гроші вже на той момент, ну, ми нашою командою допомагали блогерською. А потім вирішили, що потрібно залучати гроші наших, скажімо так, підписників і просто знайомих. Для цього потрібно показувати нашу діяльність офіційну діяльність. І зареєструвати організацію зібралися. Це було, по-моєму, це було в вересні, якщо не помиляюся. Да нас звяртаюцца людзі, іх нам могуць параіць, яны могуць нас самастойна знайсці. І у нас ёсць форма, яе запоўнююць абсалютна ўсе людзі, якія да нас звяртаюцца, яна неабходна для таго, каб мы нікога не загубілі. І потым адбываецца верыфікацыя для таго, каб мы маглі разумець, якую дапамогу мы можам надаць. Яна неаднаразовая, яна ідзе амаль на пастаяннай аснове, то бок гэта тая дапамога, ад якой чалавек, ну, зазвычайна адмаўляецца самастойна, калі яна яму ўжо не патрэбна. І далей мы ўжо звяртаемся да дыяспоры, якія нам дапамагаюць. Гэта французская дыяспора, ірландская дыяспора, канадская дыяспора. А як вам пашчасціла пазнаёміцца з гэтымі дыаспорамі? Ну, наші знайомі, яким потрібна була допомога в Білорусі, познайомили нас з канадською діаспорою. Хоча виявилося знову ж таки, що ми знайомі з деякими з них, тому що це були підписники Хелен. Вони, в принципі, знали про нашу діяльність і про стріми, і про все таке інше. Вони дивилися, і вони вже нас звели з іншими діаспорами. Допомогли додатися, по-моєму, якщо я не помиляюсь, так було. Допомогли додатися в БЗ Білоруси за межі, і там вже почали налагоджувати, скажімо так, стосунки з усіма. Ну, мене там немає, звісно, але тим не менш цим займалася Хелен всі. Мы звярталіся да ўсіх дыяспор. Я прыватна грукалася ва ўсе суполкі беларускія. Калі я прыехала ва Украіну, я шукала нейкія ініцыятывы, арганізацыі, якія займаюцца именно бежанцамі, напрыклад, такімі як я. І ў жніўні месяцы мы вырашылі, што будзе існаваць праект антыкрызіснага цэнтру «Беларускі дом» роўна з-за таго, што альтэрнатывы гэтаму праекту ў той час ва Украіне не існавала. То бок мы фактычна першыя, хто запачаткаваў праект дапамогі, і мы пачалі распаўсюджваць інфармацыю пра нас, то бок мы выходзілі да дыяспор не з мэтай фінансавання ўзяць, колькі распаўсюдзіць інфармацыю, што мы надаем дапамогу, таму што у той час першая хваля бежанцаў, у кастрычніку другая хваля бежанцаў, і людзі мала ведалі пра нас, нам неабходна была вось гэтая тэрміновая інфармацыйная падтрымка. І мы пачалі проста, я пачала бамбіць усе суполкі, якія магчыма. І так я трапіла ў чат беларусаў замежжа, дзе мяне прывіталі вельмі добра, спыталі, якія праблемы ёсць ва Ўкраіне. Мы выйшлі ў зум-канферэнцыі, дзе я змагла ўжо распавесці больш дакладна, якая сітуацыя адбываецца. Таксама са мной у той час быў спаўзасноўнік гэтага праекту Олекса. І сусветныя дыяспоры, яны зразумелі, што ва Ўкраіне бяда, дапамогі амаль не існуе. І пачаліся вось, ну, размовы такія паміж намі і іншымі дыяспорамі, якія надаюць дапамогу, якім чынам яны могуць нам гэту дапамогу надаваць. І, ну, шчыра кажучы, так мы да Новага году выйшлі з трымя дыяспорамі, гэта французская, ірландская, канадская, якія ўжо стабільна заўсёды нам дапамагаюць. Літаральна вось зараз я паклала тэлефон, я запрасіла французскай дыяспоры дапамогу, таму што у нас хваля бежанцаў, сёння 6 запытаў і Вядома, што ў хуткім часе часціна людзей паедзе ў хостел, хутчэй за ўсё. Часціна, напэўна, неабходна будзе надаць нейкую юрыдычную дапамогу. Зараз гэта ўсё будзе выясняцца, пакуль людзі запоўніваюць формы, якія мы скідваем. Ужо па форме мы будзем арыентавацца, што именно ў запытах мы можам папрасіць у дыяспорах, і далей ўжо будзе верыфікацыя праз мяне і праз Олексу, два этапы, дзе мы павінны для сябе вызначыць, што гэтаму чалавеку дзейсна неабходна дапамога і ён не з'яўляецца злачынцам, які проста прыйшоў, скажем так, нажыцца на тых магчымасцях, якія мы маем. Я когда приехал в Украину, то есть у меня вообще, в принципе, была плачевная ситуация, я не знал, куда мне идти, кому, то есть, вот, потом мне просто, ну, там, друзья скинули вот контакты антикризисного центра, я связался, то есть, действительно, мне помогли, то есть, с жильем, мне помогли с едой, мне помогли, как бы, ну, с вещами, вот, как бы, ну, то есть, про антикризисный центр «Белорусский дом» я могу сказать только хорошее, то есть, вот, что люди реально помогают, как бы, ну, то есть, люди делают очень большую работу, вот, и, ну, то есть, спасибо им вообще огромное вот за то, что просто я, ну, не живу на вокзале. Ці цяжка вам было атрымаць давер у людзей, амаль незнаёмых з іншых краін? Ну, в принципі, нормально так часу зайняло, щоб додатися в білі списки, тому що у нас самих не було великої кількості часу на те, щоб заповнювати всі ці документи, т.д. і т.п. Тому процедура розтягнулася по-моєму, на 2 місяці, якщо я не помиляюсь. Десь так. Ну і за того, що ми через себе тільки пропускали гроші, ми не брали, ну, не збирали на своїх рахунках гроші, в принципі, це викликало певну довіру. Тим паче, що ми доволі такі детальні звіти робили, яких не робив ніхто на той момент. Ну і зараз, по-моєму, тільки декілька організацій робить звіти. В основному це ну, звітність, яка подається для держави, вони її потім просто показують на загал. От. Ну, тобто ніхто не звітує. У нас така практика повелася ще 1,5 роки тому, вірніше, вже не 1,5 роки тому, вже це 2 роки тому, коли ми започаткували. Не ми започаткували, там, пане Василі започаткували проект допомоги сім'ям загиблих і Фархад. Ми, оскільки приймали участь, ми постійно робили звіти за кожен місяць. Ну, цю схему використали, і вона доволі таки гарно заходить. У нас був опыт з українським проєктом. На сьогодні антикризисний центр «Белорусский дом» – это абсолютно белая организация, гэта называется «Белая ініцыятыва» у сусветнай суполкі. Гэта арганізацыі, якія працуюць з празорай фінансавай адказнасцю, і яны выконваюць поўнасцю усе тыя замоўленасці, якія яны рабілі. Напрыклад, калі мы кажам, што мы надаем магчымасць сплаціць жытло, мы гэта выконваем. Калі мы надаем магчымасць атрымліваць харчаванне, мы гэта выконваем. Калі мы забавязаныя забяспечыць вопраткай, абуткам, рэчамі неабходнымі для там, гігіенічнымі сродкамі, мабыць, ручнікамі нейкімі, мы гэта выконваем. То есть ёсць спіс пунктаў, дзе мы падпісаліся пад забавязанні, і мы гэтыя забавязанні не парушаем. Але гэта быў доўгі шлях. Мы ўзялі базу украінскага праекту, дзе у нас не існуе, скажем так, нейкага рахунку, на які мы акумулюем сродкі і перанакіроўваем па запытах, як нам хочацца. То бок мы не кажам, што вось гэтаму кейсу, умоўна кажучы, неабходна больш, а гэтаму менш. Не, у нас такога не існуе. Мы выключылі вось гэтую функцыю, дзе мы акумулюем сродкі, і яны, па-першае, завісаюць, яны не працуюць, то бок не так тэрмінова надаецца дапамога. Мы вырашылі, што мы будзем рабіць кейсы па кожнаму асобнаму выпадку, пісаць характарыстыку. І ўжо крапкава дыяспары будуць надаваць дапамогу. То бок мы выключалі транзіт грошаў праз нас, і яны заўсёды ведалі дакладна, каму яны дапамагаюць, таму што мы надавалі, калі чалавек пагаджаецца, мы надаем нікнейм. У Тэлеграм, і людзі, які надаюць дапамогу, яны могуць непасрэдна звязацца з гэтым чалавекам і удакладніць інфармацыю, ці атрымаў ён дапамогу, ці якасная гэта дапамога, мабыць, яшчэ нешта неабходна. І такім чынам антыкрызавы цэнтр «Беларускі дом» — гэта была вось такая пляцоўка, якая займалася зборам інфармацыі і шукала, умоўна кажучы, спонсара і чалавека, якому неабходна дапамога. І калі мы паказалі пра свае справаздачы, штомесячна мы рабілі справаздачы, колькі людзей у нас ёсць, колькі дапамогі мы атрымалі, куды мы яе накіравалі, мы заўсёды просім рабіць відэазвароты, таму што гэта фідбэк такой ад людзей. І вось праз гэтую празорую працу з'явіўся крэдыт даверы спачатку ў адной дыяспоры французскай, яны абралі нас для партнёрскай праграмы сваёй, то бок мы з імі пачалі супрацоўнічаць вельмі плотна. Яны ж надавалі нам вопратку, яны ж надавалі нам падарункі до Нового года, 65 чалавек, вось наш такой самы вялікі навагодні кейс, можна сказаць. Усе дзеткі, якія знаходзіліся ва Ўкраіне, дарослыя, каму неабходна было таксама трошкі падняць настрой. То бок французская дыяспора зрабіла ўсё магчымае, каб нас падтрымаць, і вось крок за крокам, паказваючы празорасць нашай працы, пачалі далучацца іншыя ініцыятывы. І на сёння мы стабільна працуем. У нас ёсць ужо такой маленькі бюджэт, мы ведаем, колькі грошай нам неабходна у тым месяцы, у наступным месяцы, прыблізна можам арыентавацца і, ну, на сённяшні дзень адказу ад пэўных, напэўна, лекаў, дапамогі. Вот зараз прыватна мы надаем таксама дапамогу ў Беларусь. Мы ад дыаспор не атрымліваем, то бок усе кейсы, якія ў нас ёсць, яны статыстычна на 100% зачыняюцца. На момент, когда мы выехали из Беларуси, у нас даже не было забронировано никакого жилья в Киеве. Мы связались с Алексой и Хелен. Они помогли нам, разместили нас в хостеле, где мы абсолютно бесплатно 3 недели проживали, пока ожидали готовности своих документов. Так как мы попали на праздники новогодние, даже для нас были высланы ими, антикризисным центром, подарки новогодние для меня и сына, что было безумно приятно. В общем, жыве Беларусь! Очень-очень приятно, что такие люди есть. Спасибо, антикризисный центр. Жыве Беларусь! Але ж гэта немалыя грошы, і за іх трэба якасьці адказваць. Гэта ж вельмі такая складаная справа. В принципі, так, кожен місяць. Єдине, що зараз раз в 2 місяці будемо, тому що менше стало діяльності, більше роботи, менше діяльності, яку потрібно показувати. Мы робім поўную расшыфроўку па нашых прыватных картках, па нашых юрыдычных рахунках. Мы робім відэазвароты да кожнай транзакцыі, якая у нас адбываецца. Гэта пошта, гэта паездкі мы ўключаем у нашы адміністратыўныя расходы. Там мы можам закупаць харчаванне для людзей самастойна. І да кожнай аперацыі мы прыкладаем чэк, дзе бачыць, хто з'яўляўся, хто надаваў дапамогу, хто сплочваў гэтыя забавязанні. То бок да кожнай аперацыі у нас ёсць свой чэк прыватны, і ўжо па спісу яны могуць пераверыць кожную транзакцыю. Карткі адчыняюцца полностью, то бок мы не скрываем, колькі я атрымала прыватна на сваю картку, тому што, ну, да гэтага часу, пакуль не існавала рахунка, мы вымушаны былі карыстацца прыватнымі карткамі. І мне не сорамна, мне няма што хаваць, і вось сальда пачатковая і сальда на канец месяца яны могуць параўнаць і пацвердзіць, што ніякая капейка нам у кішэню не упала. Калі мне была патрэбна дапамога з пералётам, яны скаардынавалі мяне, падказалі, куды трэба звяртацца, і пасля гэтага я атрымаў жытло і харчаванне, за што я вельмі ўдзячны антыкрызіснаму цэнтру. Вы зараз вельмі добра вядомая ў Беларусі. Да вас звяртаюцца людзі, якіх вы ніколі не бачылі, не чулі, не ведалі. Вам людзі пішуць SOS, і вы адразу павінны штосьці адказаць. Як увогуле гэта атрымліваецца? Ми ж не просто так взяли і кожному допомогли. Спочатку люди проходять перевірку. Якраз це також важливий момент. Тому що до цього могли, ну, нібито могли отримувати допомогу всі підряд. Після того, як з'явилися вже цікаві деякі ситуації, от, не дуже чесні люди почали з'являтися, які намагалися скористатися допомогою, яка надавалася. Після цього ми ввели систему перевірки. І документально спочатку повинні підтвердити, і, скажімо так, наявними доказами, фото, відео, там, що вони приймали участь у протестах, тому що ми надаємо допомогу тільки тим, хто постраждав від режиму із-за того, що вони боролися проти нього. Тобто немає підтверджень, допомога не може бути надана. Ну, мы спрабуем адразу надаць дапамогу, звязацца з людзьмі, але неабходна разумець, што некаторыя аперацыі, яны займаюць пэўны час. Ну вось я ведаю, што вы нават дапамагаеце людзям з'ехаць з краіны, кантралюруеце іх пераезд, сустракаеце іх з аэрапорта, сустракаеце на кардоне, размяшчаеце ў хостэле. У гэтым пытанні, напрыклад, калі сустрэць неабходна чалавека, мы до конца не ўпэўнены, што мы зачынім гэтую аперацыю, таму што бываюць такія выпадкі, што у нас фізічна няма валанцёраў, ніхто не можа сустрэць па тым або іншым пытанням. То бок, ну, але нават калі мы не можам надаць такую дапамогу, мы заўсёды каардынуем, то бок што чалавек можа зрабіць для таго, каб, напрыклад, у той же хостел прыехаць. Мы скідваем мапу, надаем транспарт, якім ён можа дабрацца. У нас толькі адзін выпадак за ўсю практыку, калі чалавек уначы прыехаў і, ну, ён за прыватныя кошты ўзяў таксі і паехаў у хостел, і мы не закрывалі гэтыя расходы, таму што яму надавалася доўгатэрміновае жытло, харчаванне, то бок, ну, фактычна гэтыя расходы, яны былі зачыненыя за кошт дыяспор, таму тут не далучалі. А рэшта, ну, вось зараз у мяне вісіць 6 запытаў, іх неабходна будзе ўвечары тэрмінова абрабіць, созвониться з людзьмі. Всем привет, я в Киеве. Хочу передать большое, огромное спасибо всем тем, кто помогал. Без вас я бы здесь не был. Спасибо большое, что отбили меня. Вот. Вы самые лучшие соседи. Очень приятно, что такие люди окружают и такие люди всегда готовы помочь в трудную минуту. Вот. Спасибо большое. Але ж запыты у вас ідуць 7 на 24, вы працуеце кругласутачна. Так, абсолютно без обедаў, без нічога. Ну, в принципі, можна і так сказати, да. Запитів дуже багато, але останні там місяці, знову ж таки, з'явилося багато людей, які вже, як виявилося пізніше, в Україні знаходилися вже певний термін, скористалися іншими ініціативами, вирішили скористатися нашою. Колькі людзей у вашай камандзе? Фактычна у нас апрацоўваюць запыты выключна два кіраўніка, тому што ў рамках праекта мы берем на сябе забавязанне о нераспаўсюджванні інфармацыі. Є два керівника, всі, ну, і інші люди, скажу так. То бок інфармацыя, якую надаюць нам людзі, яна не надаецца трэцім асобам, нават валанцёры, калі яны збіраюць тую ж самую вопратку, на руках маюць нумар кейса і розміры вопраткі. Больш нічога мы не надаем. Мы можам яшчэ адзначыць, ну, вядома, ці гэта жанчыне збіраецца, ці дзіцёнку збіраецца. Рэшта інфармацыі не надаецца. Таму на запытах на апрацоўкі сядзяць кіраўнікі выключна праекту, а ўжо рэшта валанцёры дапамагаюць. Большое спасибо антикризисному центру за то, что помогли после моего прибытия в Киев, помогли добраться с аэропорта, разместиться в хостеле, помогли вещами, питанием. Огромное спасибо. Без вас я бы даже не знаю, что бы я делал. Але ж паслухайце, всякія людзі могуць да вас звяртацца і запрасіць дапамогі. Як вы іх правяраеце? Каму трэба дапамога, а каму не трэба? Перевіряється повністю все. Перевіряється бекграунд, перевіряються історії, які людина розповідає. Ну, ми контактуємо, в принципі, з великою кількістю людей в Білорусі, які можуть підтвердити або спростувати історію. Тому обманути, скажімо так, доволі таки важко. І якщо виникають підозри, то включаються інші рівні перевірки, навіть крім того, що хтось може перевірити інформацію на території Білорусі. Але знову ж таки я про це не буду розповідати, тому що можна зманіпулювати. Калі, напрыклад, ідзе замоўленне пра жытло, то неабходна даведацца, ці дзейсна чалавек гэтае жытло яму неабходна. Ці не скарыстаецца ён сітуацыяй і не выцягне з дыяспор грошы на свае прыватныя нейкія рэчы. Таму што мы ўжо сутыкаліся з сітуацыямі, дзе насамрэч у чалавека былі кошты, але вось гэтае, ну, нейкае унутрашняе яго состояние душы, што яму неабходна вось халяву схапіць яшчэ дадаткова, мы павінны удакладніць па ім інфармацыю полностью. У нас розныя крыніцы. Мы не кіруемся выключна тымі дакументамі, якія скідваюць нам людзі. Гэта асобны выпадак. Верыфікуецца ў два этапы. Спачатку верыфікую я, потым верыфікуе мой кампаньён Алекса. Мы потым з ім выносім рашэнне, ці бярэм мы у праект чалавека, ці не бярэм. І такім чынам мы шмат злачынстваў выключылі з праекту, таму што мы разумелі, што А былі такія? Конечно, были, и я не могу сказать, что шмат. На сегодняшний день, ну, амаль 400 человек прошло праз проект, и у нас только два человека у черном списе находятся. Черный спис передается диаспорам, и гэтым людям дапамога не надаецца. А чаму Хелен? Чаму менавіта яна? Ну, Хелен, тому що ми, в принципі, сябрували доволі таки довгий час. І На якой падставе? Як вы пазнаёміліся і калі? Ми познайомилися, ну, я саме конкретно, ну, по-моєму, вона просто прийшла на стрім до Василя, ми запросили її в Дискорд, ми в Дискорді так спілкувалися, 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 щось на різні теми. Потім вона почала розповідати, в Білорусі якраз були протести проти інтеграції з Рашкою. От. Вона нам про це почала розповідати, ми так зацікавилися, більш-менш розбиратися почали вже в тих процесах, які відбуваються в Білорусі. Бачите, я хочу вам сказати, що Хелен раніше долучалася до підтримки нашого українського руху. Тобто особисто я та мої друзі, або мої друзі та я, ми підтримуємо волонтерські проекти. У нас 5 проєктів. Це 2 допомога армії і 3 це діти героїв, які загинули на війні. І в Хелен вже був досвід, вона бачила, як роблять це інші люди. Я більше скажу, якби вона цього не бачила, я думаю, вона би сама до цього дійшла, тому що, мені здається, в неї в самій їй закладено «подай руку ближньому, другу». Тому, не дивлячись ні на що, вона би це робила. Такий енерджайзер – це такий двигун, вічно рухаючий. І пані, яка надихає, яка придавала сил і енергії в різних ситуаціях, обертаючись назад. Тобто це оптиміст, це боєць, і це патріот своєї батьківщини. І потім пізніше, коли передвиборча кампанія, скажімо так, стартувала, я там модерувати почав, по-моєму, канали якісь, ну, у мене ж одна ціль, да, там, московитів виявити і знищити, по суті, в чатах, тому що вони шкодять. І на цій підставі, оскільки у нас схожі погляди, ми розуміємо, що в Білорусі не один тарган ворог, у Білорусі є різні вороги, і в наших спільних інтересах, ну, в спільних інтересах наших країн, да, Білорусі і України, боротися з окупантом. На цій підставі ми, в принципі, почали співпрацювати. Тому що я свого часу допомагав під час акції, допомагав організовувати стріми, коли вже з обладнанням були проблеми. І, скажімо так, в сфері, можна це назвати в сфері безпеки, в деяких моментах допомагав. Хоча мені ідеологічно не зовсім підходило партійна приналежність деяка, але в принципі це не мало на той момент значення, тому що коли Білорусь буде вільною, вже і погляди людей зміняться, і вони не будуть себе асоціювати більш з лівим крилом, як на мій погляд. Тому що поводять себе як вони поводять себе вже на даний момент як центристи або праві, умовно кажучи. Я беженец из Беларуси. Из-за репрессий по политическим мотивам мне пришлось оставить свою семью и уехать из страны. Я попросил политического убежища в Украине и сейчас нахожусь в закрытом лагере для беженцев. Условия в лагере, конечно, не совсем благоприятные, особенно питание оставляет желать лучшего. Очень благодарен антикризисному центру «Белорусский дом» за советы и предоставление правовой и психологической помощи. Эти люди делают поистине благородные дела. Спасибо. Як увогуле вы дадумаліся да такой ідэі ратаваць і дапамагаць беларусам? Вы самі прымалі ўдзел у пратэсным руху? Ну, конечно. Я чалавек з плошчы. Калі я трапіла ва Украіну, тут не было альтэрнатывы таму, што мы стварылі, а пакольку я была і ў апазіцыі ў Беларусі, і паралельна з гэтым я вела украінскі праект дапамогі. Таксама вельмі празоры, тому што кожная аперацыя, кожная транзакцыя, яна выдаецца на экран, кожны можа пералічыць тыя кошты, якія паступілі, якія вытрачаныя, то бок абсалютна празорая схема. Тут немагчыма проста прыватна ўзяць нешта. І вось антыкрызісны цэнтр быў запачаткаваны роўна за той сітуацыі, што калі мне неабходна была дапамога, то бок я з дзеткамі пасля плошчы з-за пераследу вымушана была выехаць. І мне неабходна была дапамога не выключна з украінцаў, тому што ва Ўкраіне ідзе вайна, і я разумела, што перакладаць свае прыватныя праблемы на іх плечы, гэта, ну, па меншай меры непрыгожа, а па вялікаму рахунку неабходна нешта шукаць сваё, беларускае, хто надае такую магчымасць. І вось калі я прыватна сутыкнулася з тым, што такога не існуе, а 24 да мяне ўжо пачалі звяртацца людзі, і Олекса ўсё гэта бачыў, мы вырашылі, што да, неабходна, напэўна, праз свае магчымасці, праз тыя капейкі, якія ў той час у нас былі, я шчыра дзякую кожнаму, хто данаціў, тому што, падкрэслю, першы месяц мы сабралі 400 даляраў на дапамогу. Это была для нас шалёная сума просто. Мы зачынілі шмат кейсаў, мы зачынілі дапамогу ў Беларусь. І вось так стварылася ідэя антыкрызавага цэнтра на базе таго украінскага праекта, які у нас быў, і ён існуе і па сёння у той канцэпцыі, якую мы запачаткавалі попыт. Я з'яўляюся актывісткай вядомай каманды Мікалая Статкевіча, «Народная грамада». Мяне завуць Хелен Мінская. Facebook Хелен Мінская. Зараз адчыніўся TikTok, яшчэ новую пляцоўку беру. І я займалася, я здымала плошчу увесь 20 год, частину 19 года, калі мае украінскія сябры прапанавалі мне стаць блогерам, падпісаліся на мяне адначасна больш за 30 чалавек і сказалі: «Глаголь, што там у вас у Беларусі». Я пачала здымаць гэта ўсё, гэта было ўсё топорна, непрафесійна, але тым не менш гэтая інфармацыя была вельмі запатрабавана як з боку Украіны, так і з боку Беларусі. І моя праца пачыналася з таго, што я на плошчы проста пачала здымаць. Я ўжо была ў той час у камандзе Міколы Статкевіча. У меня была не была і ёсць, існуе зараз шыкоўная каманда. Гэта мае сваякі. Абсалютна стосадсоткава кажу, што гэта самае шчырае, што ёсць у маім жыцці. І ўвесь гэты час мы з маімі паплечнікамі плячо ў плячо прайшлі парламенцкую кампанію, прайшлі супраць інтэграцыі з Расіяй плошчы, прайшлі ўсю прэзідэнцкую кампанію, і зараз моя каманда вядзе барацьбу, у тым ліку ў Беларусі, супраць дыктатарскага рэжыму Лукашэнка, а мы дапамагаем з знешняй. Усіма сіламі, якімі можам. Таму вось гэтая гісторыя пра Беларусь, яна пачалася для мяне не з 9 жніўня. Вы прайшлі шляхам, якім зараз праходзяць людзі, якім вы дапамагаеце. А чаму вы вымушаны былі з'ехаць? Была пагроза вам ці дзецям? Я не хацела бы зараз прыкрывацца імі, таму што вось гэтая гісторыя «Я же мать», яна вымушае, не вымушае, яна неяк дыскрэдытуе не толькі актывістаў, але і звычайнага чалавека, калі нехта выязджае за мяжу з дзецьмі, заўсёды кажа, дзецьмі прыкрываецца. Я шчыра скажу, тут я для сябе адчыніла адну цікавую рэч. Гэта не я іх уратавала ад гвалту ў Беларусі, таму што ў мяне падлеткі, і тое, што я назіраю ў Беларусі зараз, што нават гэтыя дзеткі падпадаюць пад і крымінальныя артыкулы, іх сажаюць, і пад гвалт, які адбываецца ў Беларусі. Не, хутчэй мае дзеці былі каталізатарам таго, каб мяне ўратаваць ад плошчы, таму што, ну, я выехала 7 жніўня, за дзень да пачатку прэзідэнцкіх выбараў, якіх не існавала ў Беларусі. І 8 я была ва Украіне, і зараз я разумею, што гэта не я ўратавала сваіх дзяцей, а мае дзеці ўратавалі мяне ад плошчы 9, 10, 11. Спасибо антикризисному центру «Белорусский дом» и белорусу с Украины за проплату еще недели проживания в хостеле. Дзякуем за дапамогу. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Колькі за дзень прыходзіцца рабіць званкоў, адправіць смс-ак, як праходзіць знаёмства з новымі людзьмі? По-різному. Були моменти, коли по 15 годин я розмовляв по телефону в день. Буває взагалі, в день ти не зробиш жодного дзвінка. Ні, ну якби ти в будь-якому випадку там зідзвонюємося один з одним, вирішуємо питання або з волонтерами. Да? По запитах по-різному дуже. Я не можу сказати конкретно, от скільки часу. Тому що я ж кажу, були моменти, коли по 15 годин, були моменти, коли не потрібно дзвонити, не потрібно нічого навіть перевіряти. Ну, гэта для мяне зараз вельмі прыемная рэч, насамрэч, калі вось уже паўгады прайшло, ты разумееш, што кожны чалавек, які звяртаецца да цябе, па-першае, ён не агрэсіўны, ён заўсёды чакае ад цябе падтрымку, ён настроены да цябе вельмі, вельмі добра, таму што ён такой прыбывае атмасферы, дзе ён з абсалютнага гвалту, абсурду, страху, болю выязджае ў краіну, дзе ён больш-менш пачынае разумець, што побач з ім могуць быць людзі, якія могуць проста па-сяброўску падставіць плячо і сказаць: «Всё, ідзем побач, не падай, мы цябе будзем цягнуць», а потым ты пачнеш зноўку хадзіць, бегаць, радавацца жыццю, сонейку. І вось нашы размовы заўсёды, яны пачынаюцца вельмі добра. Людзі шчыра распавядаюць свае гісторыі. І заўсёды вось гэта такі шчыры кантакт. І у нас шмат прыкладаў, насамрэч, калі людзі ўжо не з'яўляюцца, скажем так, у рамках праекта, мы не надаем ім дапамогу, а яны з'яўляюцца нашымі валанцёрамі. У нас ёсць нашы валанцёры за мяжой таксама ў Польшчы, якія нам дапамагаюць ва Ўкраіне, нашы людзі, якія звярталіся з дапамогай, і вось калі яны прайшлі гэты шлях, яны прапанавалі ўжо сваю дапамогу, каб трошкі разгрузіць нас. І такім чынам, гэта вельмі добрыя адносіны. Ёсць катэгорыя людзей, якія, на жаль, паводзяць сябе нам незразумела, то бок яны атрымліваюць дапамогу і лічаць гэта хутчэй данасцю, чым проста вось нашым такім пасылам. Мы валанцёры, мы не атрымліваем зарплатню, мы не атрымліваем падтрымку замежных дыяспор. Я заўсёды казала, мне лёгка знайсці 1500 даляраў за дзень на бежанцаў, і вельмі складана знайсці нават 20 даляраў на нейкія рэчы для сябе. Я іх не шукаю, таму што ні я, ні валанцёры антыкрызіснага цэнтра «Беларускі дом», ні кіраўнікі, якія ёсць, ні засноўнікі, Не атрымліваюць замежную дапамогу, мы не замаўляемся, таму тут мы свае адносіны будуем выключна вось на такім даверы адзін да аднаго. То бок мы для бежанцаў зробім усё магчымае без прыватнага інтарэсу, але і ад іх чакаем нейкай падзякі не прыватна для нас, а для тых людзей, які надавалі дапамогу. Я последний, кто видел его на свободе, я остался на свободе. И у меня начались неприятности. Меня три раза избили на улице за последние 2 месяца. Причем, называя по фамилии, объясняя, то есть, за что и почему. Скажыце, калі ласка, вы ўвесь час працуеце з дыаспорамі дыстанцыйна ці быў момант, калі вы з кім сустракаліся? Ну, з французької діаспори був запит. Ну, якби просто це було, скажімо так, потрібно для того, зустріч потрібна була для того, щоб просто познайомитися фізично. І ми зустрічалися з представником французької діаспори. 99,9% мы працуем дыстанцыйна, гэта нашы рэсурсы, але нам пашчасціла на пачатку студзеня 2021 году ва Украіну прыязджаў святар з Францыі, які з нашай французскай дыяспорай вельмі, вельмі добра знаёмы. У яго было на нас паўгадзіны літаральна, але гэтыя паўгадзіны абсалютнага натхнення, і гэта якраз быў той вельмі цяжкі час, калі у нас была складаная сітуацыя, мы попали ў вельмі такую, у нас была турбулентнасць шалёная эканамічная, таму што у нас не хапала грошаў на хостэлы, у нас быў шалёны долг, таму што, ну, там пэўныя пытанні свае вырашалі, і пасля яго неяк праект, ён пачаў дышаць по-новаму, ён нас вельмі натхніў, ён нас упэўніў у тым, што все будзе добра, што яны заўсёды будуць побач з намі, яны будуць нас падтрымліваць. Я просто зустрічався з ним як з білорусом, якому болить. І мы падзяліліся сваімі прыватнымі пачуццямі наконт французскай дыяспоры. І ён узмацніў нашы адносіны. Він ще хотів нас познайомити з представниками, скажімо так, української сторони, цікавими деякими. Ну, не встигли ми тоді на зустріч. Ну, не суть. Французская дыяспора, вось мы для іх родная суполка, і яны для нас родная суполка. Такім чынам, вось праз такое знаёмства з святаром Антоніем мы з нашай французскай дыяспорай, можна сказаць, парадніліся. Белорусский антикризисный центр «Белорусский дом». Большое вам спасибо. Я знаю, что там и французы, и ирландцы помогают. Огромное спасибо за подарки. Мы очень рады были получить, было очень приятно. Мишка, скажи спасибо. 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 Добрый вечер, уважаемые наши волонтеры и те, кто помогает нам в этой трудной ситуации. Большое вам спасибо за вашу помощь, за вашу заботу о нас. Нам привезли вот такой вот большой набор продуктов, всего, что нам необходимо. Спасибо вам большое за это. Вот. Благодарим вас за все. Спасибо вам Спасибо большое. вам большое. Это правда. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Слава Украіне! Жыве Беларусь! Вам дапамагаюць не толькі фінансаваннем, а і таксама і рэчамі, і ежай. Я ведаю, што шмат людзям вы дапамаглі адзеннем, абуткам. Бо такіх шмат выпадкаў, што людзі ўцякаюць, з'язджаюць з Беларусі, ну, у чым былі адзетыя. Ну, так, одяг і взуття так. Це на самих початках ще, коли дуже сильно потрібно було, його майже не було звідки брати. А потім Ірландія і Франція навезли багато чого, що потрібно тепер розподіляти. Так, гэта ўсё ідзе з-за таго, што вобшукі, якія адбываюцца ў Беларусі, яны носяць рандомны характар. Ну, вядома, ніхто не будзе папераджаць, што будзе вобшук. Яны прыходзяць або забіраюць людзей, як гэта было з Сергеем Спарышом, напрыклад. Нібыта супрацоўнікі ЖЭСу пазванілі ў дзверы, адчыніла яго матуля, яна атрымала удар у твар, і за супрацоўнікамі ЖЭСа зайшлі невядомыя людзі і выкралі Сергея літаральна з хаты. Такіх выпадкаў, на жаль, у Беларусі вельмі шмат. І мы ведаем шмат такіх выпадкаў, калі людзі проста пасля першага вобшуку або ведаючы, што ёсць пагроза, што да іх могуць прыйсці або сацыяльная апека, або нейкія людзі ў невядомай вопратке, якая без адзнак адрознення. Яны проста хапаюць дзяцей і вось што пад рукамі. У нас ёсць смешныя выпадкі, калі замест, напрыклад, фену жанчына хапала ўцюг, везла яго ў Украіну. Там замест сукенні яна хапала тры халаты, то бок чалавек у гэты час ён не можа зразумець, што вось ён жа не збіраецца, ён бяжыць. Їжі, оплати хостелів. По суті, не ми платимо, ми агрегуємо цю інформацію, обробляємо, перевіряємо і вже виставляємо просто рахунки діаспорам. А вони вже займаються оплатою, щоб не брати гроші в руки. Це класний момент. По-перше, це ну, класно в плані довірливих відносин один між одним. А по-друге, це виключає можливість маніпуляцій і спрощує, скажімо так, документообіг. Я прыватна прыехала, у мяне была адна сукеня ў торбе. Трошкі яшчэ рэчаў дзяцей, таму што я больш канцэнтравала ўвагу на іх. І вось ўсё тое, што мы паспелі сабраць, у Кіеве у мяне было двое дзяцей і торба з іх рэчамі, і моя адна сукеня, ну і тое, што на мне. Таму, калі мы запрасілі дапамогу для гэтых людзей, мы пачалі атрымліваць. З Ірландыі нам прыйшло 500 кілаграм вопраткі і харчавання ў тым ліку. Французская дыяспора больш за тонну, літаральна за паўтара месяца яны забяспечылі нас на ўсе сезоны абуткам, вопраткай, харчаваннем, падарункамі. Ми ж то самі працюємо на волонтерських засадах. Ми не отримуємо за це гроші, там щось таке. Просто болить, тому і робимо. Я хочу выразить благодарность антикризисному центру «Белорусский дом» за то, что в тяжелой и, можно сказать, критической для меня ситуации они оперативно откликнулись и пришли на помощь, оплатив мое проживание в хостеле. Сейчас я могу сказать, что у меня все нормально, я в безопасности, у меня есть крыша над головой, но на тот момент действительно положение было безвыходным, поэтому я искренне благодарен за предоставленную помощь. Як вы лічыце, колькі вам яшчэ прыйдзецца дапамагаць беларусам і ці не стаміліся вы? Мы не можам сказаць, што мы стаміліся, мы не хочам, нам не падабаецца, мы не задаволеныя. Мы выключылі гэтыя пазіцыі з самага пачатку праекту. Калі мы ўзялі на сябе гэты груз, гэта мы павінны дапамагаць людзям. Мы не забавязаны, але павінны, таму што мы ўзялі гэтую ношу на сябе, мы яе цягнем. Колькі неабходна будзе, столькі мы будзем дапамагаць. Адзінае, што мы зараз настолькі пашырылі сваё поле дзейнасці, што у нас наше атачэнне вельмі ўзрасло. Я заўсёды кажу, я нават не ведала, што ў мяне такая вялікая беларуская сям'я. І вось разам мы ўжо пачынаем ствараць нейкія праекты, якія дапамагаюць сацыялізавацца, адаптавацца. І нават, мабыць, такія глобальныя праекты, якія потым будуць уплываць на якасць жыцця беларусаў. І вось на ўзроўні дыяспар, калі мы дамаўляемся паміж сабой, якім чынам мы будзем усё гэта надаваць, гэта натхняе вельмі, і вось гэта натхненне мы надаем беларусам, яны павінны быць упэўненыя, і мы заклікаем да гэтага: мы вас ніколі не бросім, мы вас ніколі не пакінем, мы не скажам, што справа Беларусі гэта справа Беларусі. Справа Беларусі гэта справа беларусаў усіх, якія знаходзяцца і ў Беларусі, і за мяжой. Беларусы у Беларусі змагаюцца ізнутры, беларусы замежжа 24 на 7 вядуць барацьбу на ўсіх узроўнях. Мы каардынуем, мы дапамагаем не толькі бежанцам. Гэта і кранацца нейкіх суполак у Беларусі, людзей, які пастраждалі, дзетак тых, хто пастраждаў. Таму вось гэта усеагульная сплачонасць вакол Беларусі зараз, на мой прыватны погляд, мы сутыкнуліся ўпершыню з. Такой канцэнтрацыяй светла увагі ў бок Беларусі. Гэта вельмі важліва. Адрадзілася нарэшце, не нарадзілася, а адрадзілася беларуская нацыя, якая нясе адпавядальнасць не выключна за сябе прыватна, але і за таго, хто знаходзіцца побач з табой. Я ему написала, что мы ведем боротьбу, и все не дарма. Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя. Заўсёды вельмі цяжка, таму што сам Майдан, ён вельмі б'е холадам, ён прабівае просто. Тут, калі ідзеш па Інстытуцкай, просто адчуваеш увесь той жах і увесь той боль, якой адбываўся тут. І вось гэтыя загінутыя, гэта, напэўна, наша адпавядальнасць за тыя падзеі, якія адбыліся тут у 14 годзе. І каб у Беларусі не з'явілася такой алеі, мы павінны зрабіць усё магчымае, каб улада сышла больш-менш мірна. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде? Вы не дапускаеце, што зараз будзе новая хваля бежанцаў? Рэпрэсіі пасіліліся ў Беларусі. Те, що підсилюються репресії, це не означає, що буде нова хвиля, тому що Україну використовують в основному для трансферу в інші країни. Тобто або в Польщу, або в Литву, тому що тут можна отримати візу просто. Ці маглі вы падумаць калі, што вам прыйдзецца дапамагаць людзям з іншай краіны? Ну, звісно, чим би і ні. У нас вже 7 років іде війна, і було і так зрозуміло, що з сусідніх країн, скажімо так, люди постсовка, да, будуть страждати від дій агресора. Ці думалі вы, што калісьці прыйдзецца вам асабіста ратаваць беларусаў? Пра што вы марылі перад выбарамі? Перад выбарамі я казала, што 9 жніўня, прыблізна 12 ночы, я чалавек не п'ющий, не ўжываючы, а я не ўжываю, але я падыму бакал шампанскага, таму што мы пераможам дыктатуру. Да, 7 жніўня я не думала, што будзе такая сітуацыя. І нават 9-10 жніўня, калі мы велі проста круглыя суткі стрымы, мы былі ўпэўнены ў той час, што беларускіх сіл хопіць для таго, каб прыпыніць той гвалт 26-гадовы, які быў у Беларусі. Нам хопіць сіл, сілы ёсць. Не хапіла опыту. Опыт быў у той апазіцыі, якая ў колькасці 300, 400, 500 чалавек, 5000 выходзіла на плошчы дагэтуль. Яны арганізаваны. Да выбараў, на жаль, уся гэтая апазіцыя, свядомая апазіцыя, якую мы заклікалі абараняць, таму што яны былі вось тымі праменьчыкамі на шляху, якія велі па гэтаму тоннелю да свету. На жаль, да 9 жніўня у Беларусі амаль не засталося усіх тых лідараў апазіцыі, якія бы паднялі сцягі да гары і сказалі уперад. У Беларусі пачалі стварацца новыя арганізатары, новыя лідары. І для таго, каб яны пачалі паміж сабой камунікаваць і каардынавацца, патрэбен час. Я веру ў беларусаў, таму што яны робяць усё правільна. Яны знаёмяцца паміж сабой, яны пачынаюць давяраць адзін аднаму. Таму мы зараз бачым плошчу, не выключна плошчу Каліноўскага ў Менску, а пратэстныя плошчы — гэта вся Беларусь. Кожны куточак, кожны дваровы чат, кожны раённы чат. Гэта людзі, якія нанова за 26 год пазнаюць адзін аднаго. Ім проста патрэбен час, а мы ім патрэбны для таго, каб падтрымаць і сказаць, што мы побач. І у нас няма тэрміну, якой бы казаў, што вось у гэты час мы ад вас адмаўляемся. Мы будзем з імі побач, мы беларусы, мы будзем побач з імі, з беларусамі, роўна столькі, колькі нам неабходна. Набери, я зараз на зустріч просто. Слава Україні! А що це було? Донат. В Україні мене знають більш, ніж в Білорусі, мені здається. Так, до тебе А. подошли люди? Да, до меня подошел мой подписчик, он меня познал, я чула, что он сказал, гэта ідзе моя Хелен Мінская. Вось, і ён падышоў, я ведаю, хто гэта насамрэч. Вось мы сустрэліся тут, калі збіраюцца людзі на падтрымку Стерненка. Вось, ну, прыемна, да, вось так падтрымліваюць не блогераў. Гэта дзеткам, дарэчы, не мне. Так что дети в прямом эфире показывают, что вось то, что мне поклали ў кішэньку, это для вас. Як вы думаеце, колькі лёсаў было паломана за гэты час? Ну, загалом по всій Білорусі це десятки тисяч, там більше 30 тисяч репресованих. Так? А через нас десь вже людей 500-600 пройшло, напевно. Щоб такі прям жорстокі історії, ну прям капець, це, ну, під сотню десь. Праз вас, праз вашыя рукі, праз вашыя вочы прайшло шмат людзей, шмат гісторый, шмат кейсаў. Я заўсёды супраць лічбаў, таму што мы людзей лічым не статыстычна, а вось тымі гісторыямі, якія прапускаюцца праз нас. Для кожнага чалавека гэта яго асабістая гісторыя. А для нас мы вось такія сосуды, якія гэтыя гісторыі збіраюць і час ад часу ад той палітры жаху, якой акумулюецца ў табе, розум ён проста адмаўляецца разумець, што в людзях можа быць толькі жорсткасці. Мы адмаўляемся ўверыць у тыя фатаграфіі, якія нам скідваюць людзі, то бок час ад часу я беру просто телефон, мне скидывают фотографии, я его кладу, и мне неабходна вось некаторы час просто посидеть, посадить гэта ў сябе, і потым у чалавека толькі спытаць, як у яго справы, як ён сябе пачувае. Гэта вось першае пытанне, якія мы задаем заўсёды. І на сённяшні дзень тысячы і тысячы зламаных людзей фізічна і сотні тысяч з псіхалагічнымі траўмамі. Я дакладна магу сказаць, што зараз беларусаў, якія сочаць за гэтай беларускай гісторыяй, абсалютна аб'ектыўна і адэкватна ацэньваючых сітуацыю ў Беларусі, амаль няма. Мы ўсе прайшлі боль, страх, слёзы, бессонные ночи, кошмары і ўсё тое, што не дае спакою. І зараз няма спакою. Таму што нібыта ты ўжо ў вольнай краіне, ты робіш тое, што хочаш, ты займаешся справай вельмі карыснай, якаснай, але заўсёды ў галаве трымаеш, што там засталіся людзі. Кожны твой крок, кожнае твоё слово, кожны твой погляд, яны там могуць успрымацца неправільна, і ты можаш нашкодзіць, сам таго не разумеючы, людзям, якія там правам не абаронены. У Беларусі абсалютны дэфолт прававы. І тут пастаянна неабходна балансаваць паміж той інфармацыяй, якую ты можаш надаваць, і паміж той інфармацыяй, якую ты хаваеш да лепшых часоў. У нас були люди, які з такими серйозними кримінальними справами за свою діяльність. Але вони переслідувані. Таму па лічбах так, гэтых гісторый шмат. Насамрэч мы можам іх палічыць. Але усе гэтыя гісторыі збіраюцца ў асобную папку для таго, каб калі будзе адбывацца міжнародны суд, мы маглі даказаць невіновнасць гэтых людзей, па-першае, і даказаць, што яны дзейсна былі пад рэпрэсіямі, і абараніць іх правы і павярнуць у Беларусь права. Як вы лічыце, ваша справа толькі грамадзянская ці палітычная? Звісно, політика. В будь-якому випадку. Ну, тобто сама діяльність організації, вона не політична, але це все стосується великої кількості людей. А те, що стосується більше ніж одної людини, це вже політика. Падчас, калі мне прапанавалі ва Украіне запачаткаваць гэты праект, і мы абмяркоўвалі, у якім фармаце мы яго будзем рабіць, у якой канцэпцыі, я адразу падзяліла сябе на грамадскага дзеяча і чалавека, які займаецца палітычнай дзейнасцю, і ў гэтым пытанні яны абсалютна не пераклікаюцца. Народная грамада не заснавала антыкрызісны цэнтр «Беларускі дом», як і антыкрызісны цэнтр «Беларускі дом» не з'яўляецца з майго боку папулярызацыяй той суполкі, якая папулярызуе народную грамаду. Просто атрымалася так, што я сімбіоз дзвюх лепшых каманд, адной у Беларусі, а другой ва Украіне. Тим паче ми на своєму рівні також захищаємо інтереси України, тому що якщо в Білорусі відбудеться поглинання Білорусі Рашкою, ми отримаємо ще один великий фронт. Ну, тим не менш, тим паче, вірніше, на волні цих протестів всяких, да, почастішали випадки, коли білоруси почали їхати воювати проти нас під впливом пропаганди на Донбас. У нас були такі дані. Але беларусы ехалі і едуць ваяваць таксама і за Украіну. Само собою. Є батальйони, які воювали. Я ж маю на увазі саме у тих от ябатів, імперців, які «Ух, ми там ворогам нашим». Типу, вони ж вважають Україну ворогом, тому що Україна намагається змістити Таргана. Ну, у них же ж така ідея, тому що Лукашенко постійно робить заяви певного толку і науськує їх на Україні. Ну, але шмат хто ехаў пастраляць і зарабіць грошай. Раніше так, зараз не знаю. Там не такі зараз великі гроші, наскільки нам відомо. Можливо, із-за того, що економічна ситуація в Білорусі дуже погана. Вони зараз і за ті гроші готові воювати, їхати. Можливо. До зими 2020 року, ну, на початок зими, да, багато їхало просто заробляти. Да, і вони ж там і сідали навіть в Білорусі за найманство. Але зараз же і ідеологічні з'явилися. З'явилися ідеологічні психи, які їдуть, тому що вважають, що українці їхні вороги і намагаються зруйнувати режим в Білорусі. Што вы можаце сказаць пра гэты 2021 год? Ці ёсць у вас якія прагнозы? Складно сказати. З тієї інформації, яка у мене є, на мій погляд, критичної маси не набереться в 2021 році в Білорусі, тому що велика кількість активу пересаджена, велика кількість репресована, велика кількість виїхала. Тому критичну масу буде набрати дуже важко. Що боротьба розпочалася в Білорусі. Це правильно. Адже низка цих народів, які вже виборола свою свободу, яка виборює і яка починає боротися, вона повинна була там раніше наступити, у інших продовжуватися, а у вас вона повинна була початися. І це природньо. Прикро, що раніше це не почалося. Адже звільнитися від оков отого постсовка та нинішнього тиску Луки, ви просто зобов'язані. Це буде перший крок, і ви вже його зробили оцими своїми переможними виходами. Адже для Менську, для 2-мільйонного города, наскільки я розумію, виходити по 200-300 тисяч — це вже велика подія. Тому я би вважав вам об'єднуватися. Так непросто. Лука репресивний свій весь апарат робить жорстоким і примушує вас згортати цю боротьбу. І ми знаємо, що на морі хвилі бувають різні, але буває дев'ятий вал, дев'ята хвиля. Так от, я вам бажаю, щоб наступила дев'ята хвиля, і ви знесли оцей режим. Сил вам, браття, сябри наші дорогі. А ми, українці, чим зможемо, вам допоможемо. Ну, мої прогнози дуже прості. Я оптиміст, і я вважаю, що Білорусь і Україна — це вільні панства, які будуть рухатися разом пліч-опліч у європейську спільноту. Що для цього потрібно? Для цього потрібна боротьба. І, як казав наш Кобзар, борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тому, друзі, живе Білорусь і слава Україні! Коли почнуться економічні проблеми, великі економічні проблеми в Білорусі, та частина населення, яка просто сиділа і тупо споглядала на це, вона задумається нарешті. І, можливо, тоді, через бунти голодні, м'яко кажучи, да, почнуть прокидатися і дивитися на ті події, які відбуваються в Білорусі, під іншим кутом, і будуть розуміти, що потрібно щось міняти. Це не просто так все відбувається. Подивимось. Дуже велика кількість інтелігенції і розумних людей з Білорусі було просто витіснено або фізично знищено. Я ніколі не ён. Немагчыма спрагназаваць, у якой дзень можа загінуць чалавек. Ён можа загінуць. Мабыць, у гэтую хвіліну ў Беларусі адбываецца нешта такое, што мы не планавалі. Таму я прапаную не прагназаваць, а канцэнтраваць увагу і ўсіма сіламі надаваць дапамогу, як можаш. Можаш пералічыць кошты, пералічы кошты. Можаш напісаць ліст, напішы ліст. Можаш дапамагчы вопраткай, дапамажы вопраткай. Неабходна некаму лекі купіць, купі лекі. Відродження нації, відродження мови, відродження історії. Білоруси зможуть зрозуміти, що вони гонорові. І почати бути знову білорусами. Розная дапамога, але дапамога. І максімальная мабілізацыя і сваіх сіл, і людзей, якіх ты ведаеш. І ўвесь погляд зараз павінен быць накіраваны на Беларусь, на дапамогу, на ратаванне, на арганізацыю. І ўсіма сіламі, якімі можаш, дапамагай. Самае дрэннае, што зараз для Беларусі можна зрабіць, гэта сказаць: «Я паназіраю». Гэта здрада Беларусі. Нельга назіраць. Неабходна працаваць 24 на 7, без обеду, без выходу. Зараз ёсць магчымасць сказаць некалькі слоў дыаспорам, якія вам дапамагаюць. Французам нашим велике вітання. Да. Ви, в принципі, по суті, тягнете проєкт. Ну, і, звісно, і канадській діаспорі, яка допомагає в багатьох питаннях. І Ірландії, які реагують постійно на всі запити. Ну, по суті, не було б діаспор, не допомагали би, і не було б наших підписників, які також допомагають. І білорусів, які в Україні, і не тільки білорусів, українців в Україні, які підтримують. Не було б ніякої допомоги. Тому що, в принципі, на волонтерах, на волонтерських плечах це все і тримається. Це ж не ми, ну, були моменти, коли ми свої гроші використовували, але тим не менш одна людина, дві людини не можуть це тягнути вічно. Тому велике вітання, дякуємо. Калі я прыехала в Украіну, я сказала, калі у нас атрымаецца ўратаваць жыццё хаця б аднаго беларуса, мы ўжо зрабілі вялікую справу. Зараз гэта жыццё вялікай колькасці людзей, якія маюць магчымасць з поўнай упэўненасцю, што яны не адны, вярнуцца дадому і будаваць прыгожую Беларусь, таму што яны сутыкнуліся з той падтрымкай, якая ім была неабходная. Мы ад іх гэта чуем. Таму я шчыра дзякую нашым дыяспорам, дыяспорам замежжа. Гэта не выключна дыяспора, якія з намі супрацоўнічаюць. Гэта ўся тая згуртованая суполка беларусаў, якая кожны дзень ладзіць акцыі, кожны дзень разгартае БЧБ сцяг і нагадвае, што ў нас ёсць нацыянальная ідэнтыфікацыя, у нас ёсць свая прыватная гісторыя, у нас ёсць нацыянальныя адзнакі, песні, танцы. Яны кожны дзень паказваюць Беларусь у поле зору ўсёй сусветнай суполкі. Мы на першых палосах ужо паўгады усіх ЗМІ свету. Я лічу, што гэта самае неабходнае, што мы маглі зрабіць для Беларусі. Таму кожнаму беларусу замежжа, кожнаму беларусу, які выйшаў у Беларусі, я шчыра дзякую за тое, што вы верыце ў маю краіну і робіце ўсё магчымае, каб мы павярнуліся да верхавенства права і будавалі новую прыгожую сінявокую, якая будзе належаць ужо нашым беларусам, нашым дзеткам, дзе будуць пахаваныя нашыя бацькі на сваёй радзіме. Україна — це краще, що є в моєму житті. Я народилась тут, я її донечка. Тому, мамо, дякую. Українці — це моя сім'я. Я ніколі не адмаўлялася ад свайго паходжання. Я ніколі не саромілася ані украінскай мовы, ані украінскай зямлі. Таму Украіна, я заўсёды кажу, сэрцам я ў Беларусі, а душой ва Украіне. Жыве Беларусь, слава Україні! Слава Україні! І жыве Беларусь! Сотні дапамог, сотні замоўленых і праплачаных мест у хостэле, дзесяткі і дзесяткі дапамог з харчаваннем, сотні дапамог з абуткам, з вопраткай, псіхалагічная дапамога, юрыдычная падтрымка. Гэта ўсё дзякуючы беларускім дыаспорам і простым беларусам, якія дапамагаюць антыкрызіснаму цэнтру. Я сам стаў сведкай гэтай дапамогі. Быў час, калі я вымушаны быў звярнуцца да антыкрызіснага цэнтра, і мне дапамаглі. Цяжка пераацаніць все, што зрабілі беларусы і антыкрызісны цэнтр для Беларусі. І таму, гледзячы на ўсё гэта, я скажу, што мы абавязкова пераможам, бо мы разам. Слава Украіне! Жыве Беларусь!